Трэба нешта рабіць, каб у Беларусі не зрабілася як у Казахстане альбо ўкраіне, абвясціў сёння Лукашенко падчас нарады з удзелам канстытуцыйнай камісіі. Паводле яго, яму асабіста перапісванне канстытуцыі абсалютна не патрэбнае, але народ Беларусі хоча пераменаў і невядома, чаму, паводле Лукашэнкі, змены павінны пачынацца з канстытуцыі, а не з выбараў, як ва ўсіх цывілізаваных краінах. Это естественный процесс перемен. А начинать надо, как все цивилизованные люди и грамотные. И основа этих перемен должна быть Конституция. Можно совершить перемены таким образом, что будет хуже, чем в Казахстане, будет как в Украине. Поэтому все должно быть планомерно. Зноў пужае Лукашенко беларусаў і кажа пра новую канстытуцыю, якую нікому не патрэбна, ні яму, ні беларусам. Анатоль Лябедзька, прадстаўнік Ціханаўскай Святланы ў канстытуцыйнай рэформе з намі на сувязі. Спадар Анатоль, добры вечар. Вечар добры. Ну тады пытанне ўзнікае, каму патрэбны гэты рэферэндум, калі ні Лукашенко ён не патрэбны, ні самім беларусам. Но насамрэч я б сказаў, што патрэба ў рэферэндуме ёсць, але менавіта ў рэферэндуме, а не ў спецаперацыі. Таму што тое, што прапановвае Александр Лукашенко і яго атачэнне, гэта ёсць спецаперацыя, а не рэферэндум. Бо рэферэндум мусіць адпавядаць пэўным крытэрыям. Яны зафіксаваны ў вялікай колькасці міжнародных дакументаў. І гэта не супадае тое, што ён збіраецца рабіць якраз з рэферэндумам. Таму першае пытанне, першая праблема якраз адсутнасці магчымасцей для правядзення рэферэндуму. Рэферэндум – гэта фіксацыя волі выяўлення людзей, грамадзянаў. Ці можа сённяшняя працэдура гэта зафіксаваць? Не. Ці ёсць магчымасць выставіць нейкую альтэрнатыву? Не. Ці можна палічыць галасы людзей? Не. Таму, вось так скажам, патрэба і попыт на рэферэндум і новую канстытуцыю ёсць у грамадстве, але праблема ў тым, што Лукашенко якраз не хоча людзям даваць ні рэферэндума, ні канстытуцыю, якая адпавядае інтарэсам большасці грамадзянаў Рэспублікі Беларусь. Разам з тым Лукашенко не выключае, што беларусы могуць не падтрымаць гэтыя змены ў канстытуцыю. Ці вы не дапускаеце такі варыянт, што Лукашенко перайграе гэтую сітуацыю паіначай і скажа: ну вось, вы ж прасілі рэферэндум правесці, я правёў яго, беларусы прагаласавалі супраць зменаў, застаецца ўсё як ёсць, я буду прэзідэнт далей, а ніякага ўсебеларускага народнага сходу не будзе. Ну, выбор, які прапановвае Лукашенко беларусам, гэта якраз адсутнасць выбару. Тое, што ён прапановвае, гэта сітуацыя, калі Бог падвёў Адама да Евы і кажа: Ева, выбірай сабе мужа. Прыкладна так гэта і выглядае. Таму што кажа Лукашенко? Я прапановваю вам вось такі варыянт. І гэта варыянт кансервацыі той сітуацыі, якая ёсць на сённяшні дзень. Вы гэта падтрымоўваеце? Не, мы гэта не падтрымоўваем. Окей, тады застаецца тое, што і было да гэтага дня. Гэта выбар, гэта якраз адсутнасць выбару. І пра гэта таксама трэба гаварыць. Спадар Анатолій, я вось акурат апошнімі днямі заглядаў часамі у тэлеграм-каналы праўладныя, глядзеў, як там ідзе агітацыя за гэтую канстытуцыю, у тым ліку БРСМ, і ўсё гэта так топарна па-дзіцячу. Канстытуцыя гэта важна, канстытуцыя гэта асноўны закон краіны, трэба прыйсці прагаласаваць за будучыню Беларусі. І паколькі ніякай даты няма і агітацыйнага этапу, то што гэта такое? Што гэта праводзіцца нейкія проста кампаніі па закліку, як іх расцэньваць? І калі гэта не агітацыйная кампанія, то гэта можа быць разгледжана як масавыя незаконныя мерапрыемствы. Тады чаму не рэагуе міліцыя, чаму не рэагуе іншыя структуры, ЦВК чаму не рэагуе на гэта? І дата ж не вызначаная яшчэ пакуль. Відаеце, вы прапануеце вельмі такую складаную схему адносіну да таго, што зараз адбываецца. Насамрэч, калі разабрацца ў сітуацыі, то спрабуюць зразумець, што прапановвае Александр Лукашенко, гэта якраз актыўныя прыхільнікі пераменаў. Ды мы з вами.
А калі спытаць шараговага прыхільніка Александра Лукашэнку, у іх няма абсалютна ніякай цікавасці да Канстытуцыі. Дарэчы, сам Лукашенко кажа, што мне гэта не патрэбна. І ён мае рацыю, таму што у нас да сённяшняга дня праблема ў тым, што нават тая Канстытуцыя, якая пісалася пад Александра Лукашэнку, пад яго лекалы, пад яго інтарэсы, пад яго цікавасць, яна не выконваецца на практыцы. І ў гэтым ёсць з аднаго боку праблема, а з другого боку гэта якраз факт, які фіксуе адсутнасць цікавасці у клана Лукашенка, у, так скажем, чыноўнікаў і нават у шараговых прыхільнікаў Александра Лукашэнкі. Яны ведаюць, што ў Беларусі Канстытуцыя ні на што не ўплывае. Гэта той дакумент, які не рэалізуецца на практыцы. Таму у іх спытаць, што прапануе Лукашенко ў дакладнасці, у нюансах, яны вам не адкажуць. Адкажуць прыхільнікі пераменаў, таму што яны хацелі б яшчэ раз зафіксаваць для сябе, што тое, што прапануе Лукашенко, гэта абсалютна непрыгодна для Беларусі. Вось у гэтым якраз праблема, а не ў тым, што гавораць там прапагандысты ад БРСМ на тэлевізіі і так далей. Яны проста загучваюць тое, што напісана. Але паглядзіце на гэтыя карцінкі тых, дзеля каго быццам гэта праводзіцца. Людзі сядзяць у паўхалодных памяшканнях, і у іх на твары альбо поўная адсутнасць цікавасці, альбо мы чытаем там жаданне, каб гэта хутчэй закончылася, і яны пайшлі там да хаты, да сваіх нейкіх паўсядзённых пытаннях і справах. Хоць сёння Лукашенко казаў, што праект абмеркавання новай Канстытуцыі вызваў жывы інтарэс. Вось дакладная фактычна цытата. Ну, які ж ён жывы, калі ёсць жывы інтарэс, то ён мусіць дзесьці быць зафіксаваны. Ну, напрыклад, наша праца над рэальным праектам Канстытуцыі новай Беларусі, і мы гаворым, што там з чэрвеня па лістапад праявілі цікавасць вось такая колькасць грамадзянаў. З іх прапановаў мы адабралі там 1700, вы можете зайсці туды і туды і паглядзець гэтыя прапановы. Калі я чую, што беларускія прапагандысты кажуць 6000 прапановаў, у мяне ўзнікае пытанне, а дзе можна іх убачыць? Ну, калі яны ёсць, калі яны зафіксаваны, то мусіць быць і недзе месца, дзе яны акумуляваны. Спадар Анатолій, адзін чалавек прапанаваў ужо сваё бачанне Канстытуцыі, пенсіянеры. Ведаеце, што з ім сталася? На яго завялі крымінальную справу за распальванне варожасці, правда? Вось гэта якраз адказ на пытанне, што адбываецца, калі людзі сапраўды нейкім чынам рэагуюць на тыя псеўдапрапановы, якія робіць Лукашенко. Для нас самае галоўнае, што гэты так званы рэферэндум, гэта спецаперацыя, якую праводзіць нелегітымная ўлада, і гэта нішто іншае, як спроба зафіксаваць, закансерваваць тую сітуацыю, якая ёсць. А насамрэч патрэба ёсць у рэферэндумы, дзе лічаць галасы, і нам патрэбна новая Канстытуцыя новай Беларусі, якая якраз радыкальна мяняе тую сістэму, якую кансервуе Александр Лукашенко і яго атачэнне. Дарэчы, пра канстытуцыйную рэформу сёння ў інтэрв'ю агенцтву ТАСС выказаўся і новы пасол Расіі ў Беларусі Барыс Грызлоў. Я дазволю вам зацытаваць. Думаю, ці наўрад ці хтосьці з разважных людзей рызыкне спрачацца, што падмуркам такога развіцця найважнейшай умовай спакойнай упэўненасці беларусаў у заўтрашні дні з'яўляецца шматпланавая падтрымка з боку Расіі, а таксама інтэграцыя, якая набірае сілу ў рамках саюзнай дзяржавы. Фактычна, гэтымі словамі спадар Грызлоў пацвярджае, што дачыненне да гэтай канстытуцыйнай рэформы мае непасрэдна Крэмль. Ці вы неяк іначай трактуеце гэтыя заявы? Калі мы фіксуем нейкую іерархію цікавасці да так званай канстытуцыйнай рэформы, то, конечно, на першым месцы я б зафіксаваў Кремль. Лукашенко даволі шчыры, калі ён кажа, што мне гэта не патрэбна, бо ён разумее, што гэта канстытуцыйная рэформа і гэты рэферэндум абсалютна нічога не мяняе. Назаўтра людзі прачынаюцца у той жа сістэме, у тых жа каардынатах, у якой яны і ложиліся спаць. Гэта праўда. А чаму Крамлю цікава вось эта канстытуцыйная рэформа? Ну, па-першае, што яны разумеюць, чым далей Лукашенко каля ўлады, тым большая колькасць людзей
расчароўваецца у ўсходнім вектары развіцця, расчароўваецца ў Крамлі, асабіста ў Пуціне. Ну, калі нават па сацыялогіі расійскай Меркель больш папулярная, чым Пуцін, то гэта катастрофа для Масквы, для Крамля. І таму для іх патрэбна знайсці хоць нейкую легітымнасць у Беларусі і апраўдаць, вось чаму яны падаюць патроны Александру Лукашэнку, якія ён страляе у пратэстоўцаў. Ну, я такое вобразнае параўнанне. Бо у іх ёсць зацікаўленасць у гэтым рэферэндуме, каб знайсці нейкую адносную легітымнасць сваёй падтрымкі таксічнага Лукашэнкі. Вот у гэтым ёсць матывацыя Крамля. Самому Лукашэнку гэта абсалютна не патрэбна. Ну, вось мы і высветлілі, каму ж насамрэч патрэбны гэты рэферэндум, які задумаў Александр Лукашенко. Анатоль Лябедзька, дзякуй вялікі вам, прадстаўнік Святланы Ціханаўскай у канстытуцыйнай рэформе.